Май-чэрвень для камунальнікаў традыцыйна напружаны час па падтрымаванні эстэтыкі і належнага стану газонаў. Ападкі і пацяпленне спрыяюць багатаму росту травы ў дварах і на вуліцах. Агульныя плошчы участкаў, якія падлягаюць абкошванню, у Салігорску складаюць каля 1,5 мільёнаў квадратных метраў. Яшчэ столькі ж на тэрыторыі сельскіх населённых пунктаў. Таму працаваць касцам даводзіцца немала. Штодня з 8 раніцы на лінію выходзіць больш за 30 касцоў, а таксама спецыялізаваная тэхніка. Трактары і самаходныя касілкі для вялікіх адкрытых прастор, ручныя трымеры для акуратнай апрацоўкі ўздоўж бардзюраў, платоў і ў цяжкадаступных месцах. Пакос праводзіцца не радзей за 1 раз у месяц з улікам прыярытэтнасці тэрыторый. Работы арганізаваны па раёнах. У першую чаргу ўвага надаецца газонаў уздоўж вуліц і дарог, затым дваравым тэрыторыям. Да выканання пакосу таксама працягваюцца подрядные организации. Покос осуществляется в благоприятные погодные условия, когда нет осадков. Регулярное скашивание газона необходимо также для санитарного поддержания города, что помогает развиваться дернообразующим травам и поддерживать красивый внешний облик нашего города и района.